З намі на сувязі палітычны аглядальнік радыё Свабода Валер Карбалевіч. Спадар Валер, вітаю. Дзякуй вам вялікі за тое, што знайшлі час далучыцца да нашага жывога эфіру. Вітаю. Хацеў бы у вас адразу запытацца, чаму, на ваш погляд, Лукашенко нават мінімальна вырашыў не змяняць гэты ўрад? Ці гэта азначае, што яго ўсё абсалютна і ўсе задавальняюць? Ну, пакуль загадка застаецца наконт прэм'ер-міністра, кіраўніка ўраду. Сёння ён не прызначыў ці не пераназначыў галоўчынкі, таму тут застаецца пытанне. А што тычыцца таго, чаму Лукашенко не стаў мяняць урад? Ну, тут найперш чыста фармальна бок справы. В прынцыпе, лагічна, што толькі пасля інаўгурацыі новы прэзідэнт фарміруе новы ўрад. Цяпер пра інаўгурацыю нічога не чутна, а Лукашенко ўжо фарміруе вось гэты новы стары ўрад. Ну, тут як бы працэдура парушана відавочна. А, дарэчы, як вы думаеце, чаму нічога не чуваць пра гэтую інаўгурацыю? Ці яна можа прайсці таксама тайна, як за мінулым разам у 2020 годзе? А я не думаю, што цяпер яна пройдзе тайна, бо няма чаго баяцца, не трэба баяцца пратэстоўцаў, якія тады маглі перашкодзіць у 2020 годзе. А тут цікава ж яшчэ, што гэтым тыднем Лукашенко анансаваў візіт у Расію. І як бы зноў жа лагічна было б, што пасля інаўгурацыі зноў выбраны прэзідэнт едзе ўжо, так сказаць, візітам да свайго галоўнага саюзніка. А тут як бы без інаўгурацыі, паездка. Ну, дзіўнавата ўсё гэта. То бок гэта кажа пра тое, што ў беларускіх умовах працэдуры фармальныя, адпаведнасць закону ўвогуле не мае ніякага значэння. Можа, ён ужо яе правёў, а мы проста не ведаем з вамі? Не, ну гэта наўрад ці. Гэта ж ўсё ж такі публічная працэдура і гэта фармальнае, легітымнае атрыманне ўлады. Таксама, як і выбары. Таму без гэтага ніяк нельга. Спадар Валер, крытыкаваў моцна ён усё ж такі сваіх чыноўнікаў і у тым ліку спадара Снапкова падчас нарады аб рэгуляванні коштаў. Аднак у выніку чалавек застаўся на сваёй пасадзе, на пасадзе віцэ-прэм'ера. Атрымоўваецца, гэта проста такая гульня на публіку была. Ну так, трэба рэгулярна лаяць сваіх падначаленых за тое, што няма парадку. Гэта палітычны стыль Александра Лукашэнкі, які ён рэалізуе з самага пачатку сваёй дзейнасці. То бок увесь час крытыкаваць чыноўнікаў, увесь час крытыкаваць міністраў, дырэктарат, кіраўнікоў рэгіёнаў і так далей. Ну, па логіцы, што цар добры, баяры дрэнныя, і калі нешта дрэннае адбываецца ў краіне, то вось начальнік сабраў падначаленых і ім выгаворвае. Тут як бы ягоны вобраз кіраўніка, які ганяе начальнікаў нейкіх. Гэта падабалася публіцы раней, наколькі таго, ці падабаецца цяпер, цяжка сказаць, але свайму стылю ён не здраджвае і працягвае тую самую лінію. Што тычыцца Снапкова, Снапков, ведаць, такі доўгажыхар у кіроўнай эліце. Ён увесь час даўно ўжо займае пасады то віцэ-прэм'ера, то намесніка кіраўніка адміністрацыі, мяняецца шмат хто, мяняюцца кіраўнікі, мяняюцца кіраўнікі адміністрацыі, а Снапков працягвае заставацца на сваёй пасадзе, што кажа пра тое, што Лукашенко яму давяряе. Давярае, напэўна, і спадару Караніку, калі ён яго забраў з горадні назад у Мінск і прызначыў віцэ-прэм'ерам? Ну так, тут логіка зразумелая. Па-першае, мы маем сітуацыю палітычнай лаяльнасці. Каранік быў міністрам аховы здароўя падчас ковіду, падчас даволі вялікага выпрабавання, і ён выканаў усё, што ад яго патрабавалася. Улады рэальна хавалі колькасць захварэўшых, колькасць памёрлых ад ковіду. І Каранік тады добра сябе праявіў у якасці лаяльнага чалавека, ну і падчас пратэстаў 2020 году таксама
калі медики шмат пратэставалі, ён таксама вытрымаў лінію падтрымку Лукашэнкі, ну і навёў парадак у Гарадзенскай обласці, якраз у крытычны момант, калі там былі самыя масавыя пасля Менску пратэсты. Вось. Ну і да таго ж ён мае медычную адукацыю, і таму пасада намесніка прэм'ер-міністра па сацыяльных пытаннях, ну, таксама як бы лагічна выцякае. Таму в этом плане Каранік, яго кандыдатура даволі лагічная, скажем так. Давярае, але правярае. Тым не менш, задаемся часамі пытанням, ці могуць вось гэтыя апошнія кадравыя прызначэнні сведчаць пра тое, што Лукашенка нібыта вызначыўся з нейкім сваім фаварытам сярод чыноўнікаў і можа нават з асобаю свайго пераемніка. Мы пра гэта, спадар Валер, запыталіся ў палітыка Юрыя Губарэвіча з аб'яднанага пераходнага кабінета, які адказвае за пытанні кадраў у Новай Беларусі. Давайте паслухаем ягонае меркаванне і вернемся да нашай размовы. Лукашенко хоць і шмат разоў казаў яшчэ з другой паловы 90-х, што ён не вечна пры ўладзе, конечно ж, не будзе аддаваць это месца нікому, бо это пытанне яго асабістай бяспекі, і натуральна, што ніхто з сённяшніх чыноўнікаў гарантаваць яму нічога не можа. Тут перад вачыма у Лукашэнкі стаяць прыклады іншых кіраўнікоў дзяржавы, аўтарытарных кіраўнікоў, якія сыходзілі добраахвотна са сваіх пасадаў і пасля мелі велізарныя праблемы. Будзе трымацца да апошняга, но спроба ператусаваць калоду, паглядзець на якасці розных чыноўнікаў. В прынцыпе, адных і тых жа, але на новых месцах, на новых пасадах Лукашенко рэгулярна такія спробы прадпрымае. Спадар Валер, ці пагадзіліся б вы з такім меркаваннем спадара Губарэвіча? Так, пытанне пра пераемніка ўзнікае тады, калі сам правадыр, сам кіраўнік збіраецца сыходзіць. Паколькі Лукашенко нікуды сыходзіць не збіраецца, таму пытанне пра пераемніка проста не актуальнае, яго няма у сённяшнім парадку дня. Калі казаць пра вот гэтае фармаванне ўраду, памятаеце, была створана некая камісія, куды там уключаны былі Менавіта. Да, кіраўнікі, кіраўніком этой камісіі быў прызначаны кіраўнік адміністрацыі Дмітрый Крутой. Да, ну і здавалася б, ну вось цяпер мы паслухаем, што скажа эта камісія, справаздача яе і так далей. Нічого гэтага не было. То бок ніякай справаздачы, ніякай камісіі не было. Гэта была некая проста дзіўная бутафорыя. Незразумела так, з чаго яна гулялася, ну але вось трэба гуляць. Спадар Валер, Лукашенко не быў бы Лукашэнкам, калі б не ўзгадаў 2020 год. Ён кажа міністру культуры Чарнецкаму, што трэба умець дараваць людзям іхныя грахі, але нельга тым, хто пераступіў закон. Ну нельга, нібыта і хоча адпусціць сітуацыю гэтую з рэпрэсіямі, з гэтым годам 2020, але з іншага баіцца, ці што, як вы гэта бачыце? Ну, найперш, я бы звярнуў увагу вось на што. Тут шмат разважанняў у экспертным асяроддзі, што сілавікі, маўляў, набылі такую вагу, што яны ўжо самі дыктуюць парадак дня, яны самі вызначаюць маштаб і аб'ём рэпрэсій, што тут яны ўжо дзейнічаюць на аўтамаце і так далей. А вось сёння высветлілася, што менавіта ад Лукашэнкі ідзе загад чысткі кадраў, ну, найперш вот у асяроддзі культуры, менавіта ў звязку з міністрам культуры, і ён апавядаў пра гэтыя моманты, што дараваць ворагам нельга. Нельга ж, каб яны былі на працы, і ўсіх іх трэба, так сказаць, звальняць. То бок сілавікі толькі інструмент у выкананні тых задач, якія ставіць Лукашенко. Не трэба ніякіх ілюзій тут. Вось. А чаму ён, ну, бачыце, траўма атрыманая тады, яна вельмі цяжкая і глыбокая. Яна экстрэмка сядзіць і баліць, і муляе, і таму працэс рэпрэсій палітычных працягваецца. Дарэчы, сілавікі таксама захавалі свае міністэрскія пасады. Прынамсі, Віктор Хрэнін застаецца ў крэсле міністра абароны. А вось, напрыклад, спадар Юрый Караеў, які да гэтага быў спецпасланнікам Лукашэнкі па Гарадзеншчыне, вот цяпер будзе выконваць абавязкі, выконваць нейкі час, я так разумею,
старшыні гарадзенскага аблвыканкама. То бок сілавіка прызначылі кіраваць гарадзенскай вобласцю. Асецінец, які выступае фактычна за рускі мір, ведаем ягоную пазіцыю па тым, што адбывалася ў 2020 годзе, мае прысмірыць такую заходнюю бунтарскую вобласць. Спадар Валер, ці так гэта выглядае, не даць яе палякам ці літоўцам і правесці далейшыя нейкія чысткі? Ну, па-першае, Караеў выконвае абавязкі. Таму мы пакуль не ведаем, ці прызначыць яго сапраўды кіраўніком рэальным. Я хочу звярнуць увагу, што Караеў трапіў у апалу і быў адпраўлен фактычна ў ссылку. Вось гэтым памочнікам прэзідэнта па гарадзенскай вобласці гэта ссылка, які старшыня КДБ былы Вакульчык, які на такой жа пасадзе быў накіраваны ў Берасцейскую вобласць. Гэта такая ганаровая ссылка. Ну, гэтую ссылку прайшоў Караеў добра, наколькі можна зразумець, і цяпер, магчыма, зноў ён атрымае некую пасаду. Але тады, у той момант, гэта была дэманстрацыя нелаяльнасці да яго. На гэта я хочу звярнуць увагу. Сапраўды, Лукашенко часамі дастае старую абойму, узяць хаця б спадарыню Петкевіч і іншыя, я думаю, яшчэ могуць усплысці. Будзем абавязкова за гэтым сачыць і аналізаваць разам. Дзякуй вам вялікі, спадар Валер, за гэтую размову. Валер Карбалевіч, палітычны аглядальнік Радыё Свабода, быў з намі на відэасувязі.